адраджэння нашай Нівы прыйшла адразу, як толькі стала ясна мне, чым я буду займацца ў жыцці. А гэта была журналістыка і беларушчына. Мы былі сытыя па горла савецкай журналістыкай, якой нас вучылі, якую мы мусілі пісаць. І страшна хацелася журналістыкі без хлусні, журналістыкі энергічнай, жывой, чалавечнай. Мы захапляліся той нашай Нівай, якая фактычна стварала Беларусь. Тут у Вільні па вуліцы Жыгімонта 12 у 1991 годзе пачалося адраджэнне першай беларускай газеты з рысункамі. Рэдактарам газеты быў Сергей Дубавец. Ён быў рэдактарам новага пакалення, які актыўна запрашаў да ўдзелу розных людзей. Ён марыў рабіць актыўную газету, у якой не было б ніякай літасці да чытача. Гэта адзін з ягоных пастулатаў. Ну, атмасфера была такая братэрская, ці што, абсалютна творчая. Мы лічылі, што мы открываем новую эпоху. В редакции тады были Дубавец, я, как мастацкий редактор, Олег Минкин, поэт-перакладчик, Сергей Шупа, славутый филолог, полиглот, Андрей Антонов, это жонка Минкина, это Минкина, вот это я. Карапуз вот этот, волосатый. О, бачите, какие волосы были. Ва ўсім у гэтым прысутнічала і мусіла прысутнічаць пэўная магія. І так як чыста тэхнічна мы рыхтавалі аднаўленне нашай Нівы, это трэба было падабраць склад аўтараў, стварыць рэдакцыю, напрацаваць досвед, тым ліку там дызайнерскі. Таму перад гэтым, вот, скажем, мы рабілі газету «Свабода», яна была для абкаткі таго, чым пасля стала наша Ніва. Гэта было за год, аж як я даведаўся, аж за год да выхаду самой газеты. Дубавец замовіў мне макет. Я, канешне, вельмі быў узрадаваны, усцешаны і адчуў, што это неверагодная адказнасць. Стылістыку я не ведаю, там, як апрануць там купалу сённяшняга дня, умоўна кажучы, да? Ці я не ведаю, у якой стылістыцы ён павінен пісаць вершы. У выніку вот я выклеіў, это все рабілася ж уручную, ніякіх кампутараў не было, это ж 90-й год. Все это лінарачкі маляваліся, значит, пёркамі, пад лінарачку праводзілася, пісаліся шрифты, блокі тэкста, якія, ну, нібыта павінны быць, яны выразаліся з газетаў. Але вот прынцып разварота, месца не шкада было для прыгажосці. Ну, і макет мой прынялі, адным словом. І вот такая газета выйшла. Это быў 90-й год, а газета выйшла ў 91-м годзе. Вось наперадзе тое самае месца, дзе была надрукавана першы нумар газеты «Наша Ніва». І вось там вельмі такія незаўважныя дзверы, праз которые мы вынеслі гэту газету, як першая дзіцятка з роддома. Вот это было 29 гадоў назад. Тады сюды на плошчу скакалі парашутысты, таму што быў дзень горада, а мы якраз вынеслі самую першую нумар нашай газеты. В Барановіцкай друкарні мы надрукавалі тыраж, выйшлі з друкарні і трапілі адразу на парад. Ішлі гэтыя дзеўкі ў кароткіх спадніцах, ішлі нейкія аркестры вясёлыя. У нас такое, ну, я это называю абертоны. Это калі вот буб і сышлося, што пяюць два галасы, а чуваць тры. Вы запытаецеся, чаму ў Барановічах? Таму што ў Мінску нас ужо ведалі. Ужо прайшоў год, як мы выдавалі газету «Свабода»,
І тая газета ўжо была добра вядомая ўладам. Незалежная газета «Наша Ніва» таксама была прынятая ў штыкі. Ніводная друкарня ў Мінску не хацела яе браць у выпуск. Поэтому мы приехали ў Барановичи і зрабілі тут першы нумар «Мары беларускай інтэлігенцыі». Быў у нас лозунг ніводнай паблажкі чытачу. Гэта значыць, што мы не імкнуліся стаць такім гіперпапулярным выданнем, масавым. Нам хацелася якраз ствараць нешта элітарнае, але даступнае грамотнаму чалавеку, зразумелае. Пісаць проста пра складаныя рэчы. Лозунгаў было шмат. Былі такія жартаўлівыя, кшталту там перапеўкі з тэлевізійнай рэкламы. «Наша Ніва тая ў мазгу, а не в руках». Ну, это шедевр просто, конечно. Ты разумеешь, какая штука? Вот берешь «Наша Нива», да, 92-й год, ностальгия по Менску, текст Олега Дерновича. И он будет читаться, просто шедевральный текст, и он будет читаться и в 2036, и в 2120, и в яким там еще годе. Все вечное. Ностальгия по Менску, проза, эсеістыка, дзённік прыватнага чалавека. Вечнае. Гэта вечнае. У нас жылі вожыкі два в редакции. И было это Харевский, Антонов. Атмосфера такой безоглядной творчасти. Ну, калі ніхто не думае, як ён выглядае, як яго расцэніць. У пачатку 90-х упершыню адчынілася заходняя мяжа, і ў Вільню сталі прыязджаць спакойна таксама беларусы, як Польшчы, што, у прынцыпе, для нас было экзотыкай. Прыязджаў, дакладна памятаю, Яўген Міранович, прыязджаў Лёнік Тарасевич і Сакрат Янович. Прыязджалі госці з Менску. Адам Глёбус, Лена Адамчык, ягоная жонка, Мірык Шайбак, прыязджаў Севярынка Квяткоўскі. Шмат людзей прыязджала, пакуль была адносна адкрытая мяжа. Потым з часам мяжа зачынілася, і гэтыя візіты былі не такія актыўныя. Калі аўтар нашай Нівы Зміцер Бартосік з'язджаў з Вільні, то напісаў кранальную песню пра сваё развітанне з горадам і з рэдакцыяй, якая неўзабаве стала гімнам нашай Нівы 90-х. То, што Вільня існуе, я ведаў, і не за гарамі. Толькі ў думках туды я ніколі не крэсліў маршрут. Але ў час, калі грунту не стала хапаць пад нагамі, выпадкова зусім брукаваны адчуў яе грунт. Все ж таки, калі ў Вільні была такая атмасфера вечнасці, і мы працавалі на вечнасць, то ў Менску, калі тут газета стала штотыднёвай, то тут ужо быў рытм штодзённасці, рытм рэвалюцыі, рытм гэтай менскай вясны і не менш жаркай менскай восені. Вот вастрыня часу. Памянялася цалкам уся сітуацыя. Стала ясна, што Літва – гэта незалежная краіна, і пытанне Вільні, Віленшчыны ні з кім абмяркоўвацца не будзе. А першыя нумары нашай Нівы, якія ў Вільні выходзілі, якраз это былі дыскусіі з літоўцамі. У грамадстве была дыскусія, ў прынцыпе, чыя гэта спадчына – Вільня і Віленшчына. Зразумела, што мы мусілі прыняць дадзенасць і пакаваць чамаданы на Менск. Менск – это ж для ўсіх нас каханы горад. Тэмп працы памяняўся, бо газета мусіла выходзіць штотыднёва, а гэта ўжо
певний заводик, який має свій режим, інакше не буде працювати. Перший номер у Менську вийшов з цієї реклами. Корректор пропустив літеру «Є». На першій сторонці наша Ніва – легенда білоруської преси. Забирали Славу Адамовича з цього дому, з цієї редакції, і тут робив великий піратрус КГБ, зв'язаний з той самою справою. На той час це було доволі ново і вельми неприємно. Коли Славоміра Адамовича забрали за його вірш «Убей президента», який він надрукував не в нашій Ніві, бо по-російську, а у Вітебську. Ён обвястил там сухую голодовку, и на нейкі, не помню, 6-й ці 7-й день, а это уже кранты критичный день, мяне покликали у КГБ, каб я з ім, як, ну, это мой кореспондент, я редактор, каб я з ім поговорив, яго пераканаў. І дзякуй Богу, што і сёння жывы і поўны творчай энергіі. Забрали не для того, каб потым адпусціць, а будуць судзіць, будуць даваць рэальны тэрмін. Таму трэба было за сябе змагацца. Як? Вось сухая галадоўка. Спадзяваўся на сваіх. Перш за ўсё на сяброў, на кола нашай Нівы. Сергея Ивановича, Дубаўца. Старая наша Нива оригинальная. За 907-908 год. И тут и наша Нива за 97 з моїми віршами. Ми тут опинулися, ну, в літеральному сенсі, як на вершині всіх подій. І наша редакція тут перетворилася, ну, такий літній круглосуточний клуб, куди приходили мастаки, філософи, історики. Ніхто не проходив мимо, заходили да просто так. Ось. І ми, звісно, тут відчували себе, ну, в самым там эпицентрі всього. Причому в епіцентрі в літеральному сенсі, коли тут почалися протести 96-го года, мы литерально с этого балкона над крамой Лянок просто выходили и просто фотографовали, ну вот, бачили все под окном. И гэтыя бойки с милицией, и гэтые перевернутые машины, это, ну вот, мы это все бачили не в переказах, как сегодня бы сказали, в онлайне. Ведеш, это вот і калі разглядаць той час як фантастычную атмасферу, да, поўную надзей, і наша Ніва як люстэрка вот это фантастычнага часу. І оно адно з самых таких вот, ну, як бы выбітных люстэркаў, так, люстра, вот, у якім все адлюстроўвалася, да, і Дубавец так вельмі, ну, як бы акуратна паварочваў этой люстэркай, выбіраў кола аўтараў, падбіраў, якія здатны вот адлюстраваць менавіта той час і вот менавіта радасць таго часу. Наша Ніва Дубаўца гэта быў эксклюзіўны элітны прадукт. І менавіта вось гэты дазняк нацыянал-рамантызму гэта тое, што заўсёды было у кожным новым асобніку нашай Нівы. Я памятаю, як цяжка, амаль немагчыма было набыць гэты чарговы асобнік. Наша Ніва узору Дынько і гэтак далей Марціновіча, я маю на увазе, гэта інфармацыйна-забаўляльны сервіс. Як кажуць, адчуйце розніцу. Она не померла, она протягивая жить и все. Ну просто мне не цікаво, потому что я сказал, там нема мастацтва, нема поэзии. Там нема про что говорить. Там нема метафоры. Я не ведаю нават у галоўнага редактора нашей Нивы, чий портрет висит побач з ім. На кого он хочет подобным быть? В 90-е годы я ходил в школу, я не читал ту философскую нашу Ниву. Я не ведаю, мне падаецца, в любым разе больш плённа, больш прадуктыўна працаваць на сотні тысяч чалавек і даносіць ім сваю інфармацыю, чым свядома абмяжоўваць сваё кола тымі, хто
прэтэндуе на статус эліты, але іх аб'ектыўна немнога. Я думаю, калі б наша Ніва працягвала абапірацца толькі вось на такую вузкую аўдыторыю, нам могла б не дажыць до 2020 года, на жаль. Параўноўваючы прадукт, вот там, нашу Ніву сённяшнюю, якая з цынізмам і сарказмам хоча абудзіць хоць нейкую, там, знаеш, патэнцыю чытача, хоць нейкую яго скалануць, хоць голай дупай, хоць неяк. А раней можна было, там, ведаеш, вершам, апавяданнем, эсэ. Для нас вельмі істотна, каб тыя сотні тысяч чалавек, што штодня адкрываюць нашу Ніву, мелі магчымасць атрымліваць інфармацыю па-беларуску, атрымліваць інфармацыю па-беларуску усебаковую. І пра палітыку, і пра спорт, і нейкую светскую хроніку, і пра секс, усё, што ім спатрэбіцца, ўсё, што ім спадабаецца. Мы сканцэнтраваліся на сайце. Калі быў, там, не ведаю, з год таму адносна спакойны, стабільны час, было больш навінаў там нейкай светскай хронікі, то цяпер, конечно, запатрабавана палітыка. Усё, што датычна арыштаў, зняволенняў, нейкіх рэпрэсій, людзі гэта ўспрымаюць блізка да сэрца, людзі гэта хочуць чытаць і глядзець. Вельмі лагічна, што праект, напрыклад, нашай Нівы, які вёў Дубавец, да, перайшоў да такіх людзей, як Бабіна, Скурко і Дыньку. Это працяг всяго таго, што рабіў менавіта Дубавец. Ён перадаў. Разумееш, негледзячы на тое, што творчы калектыў, да, вот, многія людзі былі, ну, як бы, в нейкім таком непаразуменні, узнікла нейкая ніякаватасць, што пры ўсім пры тым Дубавец чалавек, які меў павагу, да, мы яго паважалі за тое, што ён рабіў, яго такі важны голас, усы і там такая пастава важная чалавека. А ў Дыньку як бы не хапала этой вагі. Ну, нам здавалася, што ну высветлілася, што ўсё хапала, Ніва як выходзіла, так і выходзіць дагэтуль. У мяне драмы не было. Вот я, наколькі себе памятаю, у меня нейкай драмы не было. Ці, можа, я сам себе угаварываў, што драмы няма. Ну, сапраўды, рэдактар у Вільні, газета ўжо выходзіць у Менску. Можа быць, ну, яму ж віднее. Ён ж разумнейшы за мяне. Можа быць, галоўны матыў быў перадаць газету іншаму рэдактару, быў у тым, што я не маю здольнасцяў да фаундрэйзінгу, да пошуку грошай. Газета патрабуе вельмі шмат грошай, каб яе ўкладалі, і цягнуць это няма ўжо ні жадання, ні ахвоты. Хацелася, каб газета працягвала сваё існаванне, тым больш, што тая моладзь, тыя маладыя людзі, якія ў яе прыйшлі, казалі пра то, што мы на нашай Ніве выраслі. Ну, дык і працягвайце эту справу. І газета ўжо існуе 30 гадоў. З іх, допустим, там 9-10 маіх, а 20 гадоў это ўжо робяць наступнікі. Пасля выбараў, калі закруціліся крымінальныя справы, калі, як я думаю, у астатніх былі нейкія пагрозы ператрусаў, калі была блакіроўка сайтаў, адміністратыўныя затрыманні, суткі, штрафы, нейкія у нас цяпер ідуць суды з амапаўцамі, якія на нас пакрыўджаныя. Наша карэспандэнтка Наталья Лубнеўская атрымала кулю ў нагу. Гэта ўсё ж такі, ну, это нейкі такі момант ісціны. Мне падаецца, да таго журналісты меркавалі, што ну, да стрэльбы па журналістах у Беларусі не дойдзе, але аказалася, што ніякіх стрымліваючых фактараў у сілавікоў няма. Ну, яна зусім другая стала. Ну, не наша Ніва, скажем так. Я б уже і нашай не назваў. Вось, таму што, ну, прайшло часу, гэта стаў другі зусім бізнес. Тое, што было раней, яно якраз гэтаму адпавядала. То есть газета, што «Свабода», што «Наша Ніва», яны фармавалі павестку. Так, чытаючы іх, можна было
разумець, куды рухацца, як рухацца. Зараз гэтага няма. Зараз это ідзе просто, ну, па сутнасці ўсе вот такія інфармацыйныя крыніцы ідуць у паход за навінамі, которые ўжо адбыліся. Тая гора, на якую мы лезли, все одно на яе будуць лезці і наши наступники. І будуць лезці, пакуль не залезуць на самый верх. Вот этого альпинизму я пакуль что не адчуваю у сённяшнім варыянце нашай нівы. І з жаданнем вайшоў я ў сераднявечныя метры, што ніколі мяне ўжо не выпусціць іх лабірынт, дзе яшчэ не заціхлі крокі метраў, тое наша ніўскае пары.